Міхай Спазнякоў, партрэт на сцяне. Сашка прыехаў у вёску да бабулі і дзядулі. Хлопчыка ўразіла, што ў хаце на сценах вісела многа фатаграфій. Аднойчы Сашка скінуў на падлогу адзін з партрэтаў. Шкло разбілася. Хлопчык хуценька згроб усё пад канапу і пабег на вуліцу. Калі Сашка вярнуўся дамоў, дзед выразаў шкло пад тую рамку, якую унук разам з партрэтам схаваў пад канапу. «Раскажу табе, унучак, пра аднаго героя», – сказаў дзед. «У час Вялікай Айчыннай вайны я быў у партызанскім атрадзе. Падчас паветранага бою фашысты збілі наш самалёт. Я знайшоў лётчыка ў лесе і адвёў да партызан. Гэта быў лейтенант Васіль Зыкаў. Аднойчы ў вёсцы спыніўся карны атрад. Партызаны прынялі рашэнне знішчыць карнікаў. У ходзе аперацыі Зыкаў заўважыў, як некалькі фашыстаў кінуліся ў хату. Лейтенант выхапіў гранату, але аўтаматная чарга скасіла яго. Васіль Зыкаў быў узнагароджаны ордэнам. Яго ўзнагароду камандзір уручыў сястры героя. А сястра героя – твая бабуля. «Моя бабуля?» – здзівіўся хлопчык. «А вось і герой», – паказаў дзед партрэт, які Сашка скінуў са сцяны. Хлопчык вінавата апусціў вочы. Ніна Кавальчук. «Маладосць – гэта цуд». Маладосць – гэта цуд. Хтосьці з мудрых сказаў, свайго поспеху зняўшы плады. Маладосць – гэта цуд, які з часам бясследна праходзіць. Час чакаць не прымусіць, бягуць безупынна гады. Незаўважна для кожнага старасць і немач находзіць. Чалавеку лягчэй па жыццёвых сцяжынках ісці, калі побач заўсёды знаходзяцца блізкія людзі. А калі адзінокі, няма каму ў хату зайсці, хто ж тады дапаможа і думаць пра старасць іх будзе? Для такіх вось людзей у раёне ўжо многа гадоў ёсць аддзел сацыяльнай падтрымкі і цёплага слова. Сацработнікі купяць прадуктаў і выпішуць дроў, мо камусьці патрэбны лекарствы урач тэрмінова. Іх ля весняц сустрэнуць. Пісьмо трэба зноў пісаць. Дзесьці блізкім замежжы жывуць іх крывіначкі дзеці. І папросяць: «Прысядзь, бо няможна ў парозе стаяць. Раскажы мне, старой, што чуваць і што новага ў свеце». Ім патрэбна спагада і крыху людской дабрыні, што раней даваў чалавек, пэўна, потым знаходзіць. І не трэба для іх шкадаваць нам сваёй цеплыні. Маладосць – гэта цуд, які з часам бясследна праходзіць.